паважаныя сябры, 22 лютага у ОК-16 пройдзе мова-фэст разам з Алівараяй. Таму я запускаю чэлендж. Таму я запускаю чэлендж вывучу мову да мова-фэст. Да. Так. Напрыклад, я ўзгадала адно беларускае слово імбрык, якая перакладваецца на рускую мову як чайнік. Таму я таксама прапаную вам успомніць незвычайнае беларускае слова і падзяліцца ім, а і найлепшае я репасну сабе ў сторыс. Таму я прапаную вам успомніць незвычайнае беларускае слова і найлепшае я рыпасну сабе ў сторыс. Для ўдзелу ў чэлленджы адзначайце мова-фэст Алівараяй Беларусь і перадавайце эстафету далей. Я же перадаю эстафету Антону Мартыненку, гурту Нави Бэнд і Мікіце Найдзёнаву. Трымайце! Вот, было. Сачыце за мова-фэст, вучыце ўсе незнаёмыя словы. І ўжо 22 лютага ў ОК-16 вы зможаце атрымаць падарункі за свае веды ад Алівараяй Беларусь. Да сустрэчы, мае дарагія падпісанцы!